Паўстагоддзя разам. Былы спартсмен і трэнер, суддзя вышэйшай катэгорыі Мікалай Нілаў і яго жонка Ларыса адзначылі залатое вяселле. Сакрэтам паспяховага асабістага жыцця яны лічаць узаемную павагу. Залатымі юбілярамі пазнаёмілася Вераніка Гамзюкова. Павага і клопат аб жонцы. Такімі прынцыпамі ў сямейным жыцці кіруецца старшыня абласной арганізацыі ветэранаў фізічнай культуры і спорту Мікалай Нілаў. Вось уже 50 гадоў. Ён і яго жонка Ларыса ўрачыста адзначаюць залатое вяселле. Если посоветовать другим женщинам, которые хотят прожить в счастливом браке много лет, то надо делать комплименты своему мужу. Несмотря на то, что говорят, что женщины любят комплименты, мужчины не меньше любят комплименты. И когда мужчина от женщины получает комплимент, у него еще больше оснований где-то, ну, и творчески работать, и оказать внимание жене. Поэтому это очень важно в жизни. Я хочу добавить, со своей стороны нужно тоже заботиться о жене, уважать ее и любить. Познаёміліся яны ва ўніверсітэце. Аднойчы Ларыса пачала свабодна размаўляць з выкладчыкам на французскай мове. Мікалай адразу закахаўся ў дзяўчыну і вырашыў, яна павінна стаць яго жонкай. Ларыса Дмітрыевна кажа, што яе пакарылі блакітныя вочы Мікалая, яго дабрыня, шчырасць і адкрытая душа. За 50 гадоў юбіляры выхавалі двух сыноў. Для нас это огромная честь, что мы дождались этого золотого повода. Они живой пример проявления любви, проявления заботы, проявления взаимопонимания. Дарэчы, у жыцці Нілавых было и шмат супадзенняў. Напрыклад, нумары их пашпартов адрозніваюцца только на одну лічбу, а атрымлівалі яны их у один день. Падчас урачыстай церемонии молодые зноў расписаліся и обменялись кольцами. Вероника Гамзюкова, Валерий Гапанько, Тель Радио Компания Гомель.